Беларусь зрабіла свой выбор. Гадзіну таму зачыніліся выбарчыя участкі. Пра самыя важныя здарэнні дня распавядзем па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Запрашаю на объектив. Это одна из самых сложных избирательных кампаний. Президентские выборы 2020. Считайте правильно. Считайте правильно. Вы же учителя, вы же учите наших детей. Ці прислухаються виборчі комісії? За Лукашенку або кримінальна справа? Нету доказательств. Я не вижу даже то, что они показывали на БТ. Якого президента і яких змінів хочуть білоруси? Мама, мы уже проголосовали и сделали правильный выбор. Ага, скажите, как настрой у вас на этой выборе? Первый раз, честно, голосуем, выбираем президента. Вот. Потому что те разы мы не голосовали, но тем не менее все выбирали. Вот этот раз решили свой вклад внести и сделать правильный выбор. Выборы 2020 афіцыйна адбыліся. Але шмат хто не змог прагаласаваць, бо выбарчыя участкі былі не гатовыя ўсіх прыняць. Затое былі гатовыя правесці экзіт-полы незалежныя сацыялагічныя службы, але ім не дазволілі. Паводле ж экзіт-полу пра дзяржаўнай моладзевай лабараторыі за Лукашэнку прагаласавалі 79,7%, за Святлану Ціхановскую 6,8%. Пра элегантную перамогу 2020 Ярослав Стешек. Вот так вот на 38-м участке стоят контейнеры. Голосуйте, голосуйте, кидайте. Незачыненыя скрынкі для галасавання, роўныя стопкі бюлетэняў унутры, агітацыя за Александра Лукашенко проста на выбарчым участку. Відэа і фота з такімі парушэннямі журналістам дасылаюць і недзяржаўныя назіральнікі, і самі выбарцы. На участку нумар 24 заводского району столицы комиссия уже с раніцы выставила копию выніковага протоколу со 100% яўкай выборников и нават с подлічанымі голосами. 2 за Ганну Канапацкую, 250 за Лукашенку, остатнім 0. И паўсюль выгоняли на улицу або позбавляли аккредитации незалежных назиральников. На территории участка мы не можем находиться из-за известного распоряжения на территории самого участка. А на территории школы не можем находиться, потому что это режимный объект. Понятно, что нас не допустят на подсчет голосов. Мы все это понимаем. Але нават з вуліцы назіральнікі бачаць, што ў камісіі завышаныя лічбы датэрміновага галасавання. На нашем участке превышение данных по явке около 100%. Примерно от дня к дню увеличивалось этот процент. То есть количество людей, входящих в здание, гораздо меньше, чем всего проголосовавших. За первый день у меня таких было 17 человек. Комиссия написала в протоколе 63. Тым не менш, старшыня цэнтра выбаркаму яшчэ ў дзень абвесціла прэзідэнцкія выборы дзейнымі. Перадусім за кошт галасавання датэрмінова. Возможно, армия, милиция, все бюджетники, у них выходной. Могли в рабочий день нормальное время проголосовать. Наблюдатели фиксируют, там 60-70 человек зашло, условно говоря, в школу, а на протоколах написано 180-190. То, что там происходит, они явно прячут. А то, что они явно прячут, это всему народу видно. Если они выгоняют наблюдателей из избиркомов прямо в наглую, говорят, мы сейчас милицию вызовем. Милиция приехала и подчас опытания жыхароў Гомля, якое ладзіў журналист-фрилансер. Вы мешаете моей работе. Я тут стою, вам не мешаю. Я общаюсь с вами, у меня никаких проблем нету. Можно мне с вами побеседовать? Это общественное мнение. Я имею право. Вы сейчас на службе? Конечно, да. Сегодня у основный день голосования и каля наших амбассадов за мяжой, и у буйных городах Беларуси стояли километровые черги охвотных проголосовать по несколько тысяч человек. На участку номер 42 Першамайского району столицы посеред дня скончились бюллетени. Так само школы зачиняли на дезинфекцию. Ну, настроение боевое. Вы же видите, столько людей пришло, такого не было никогда в истории. Лидия Ермошина заявила, что черги на участках – это провокация. И у выніку у галоўны день голосования на нескольких участках у Беларуси и за мяжой тысячи громадянов просто не смогли удзельнічаць у выборах. Галоўную кандидатку ад оппозиции Святлану Ціхановскую на голосовании вялізны натоўп сустракаў апладысментами.
Я призывала и членов избирательных комиссий, пожалуйста, не считайте правильно. Считайте правильно. Вы же учителя, вы же учите наших детей. Если власти нечего бояться, если бы они не переживали, да, если весь народ за Александра Григорьевича, ну мы же с этим согласимся, если бы выборы были честные. Александр Лукашенко галасаваў у фізкультурным універсітэце. Ён намякнуў, што супраць яго з-за кратаў следчага ізалятара КДБ дзейнічае арыштаваны банкір Виктор Бабарыка, якога не зарегистрировали кандидатом на президентство. Огромные деньги, и они же понимают, что эти деньги могут им в жизни не понадобиться. Поэтому они бросают сейчас это на противостояние с властями. Авось получится, авось на улицы выйдут, авось там пристрелят, застрелят этого Лукашенко. Святлану Тихановскую Лукашенко назвал бедалагой, якая не разумеет, что отбывается. И пообещал хуткий отказ на любые спробы посеять хаос. Никто никаких репрессий в нарушение закона не предпринимал и предпринимать не будет. Выполняйте закон. И то мы еще мягко отвечали. Мягко. И честно вам скажу, я всегда сдерживал правоохранителей. Не надо. У галоўны дзень галасавання спецназ перакрыў подступы да адміністрацыі Лукашэнкі. У цэнтр сталіцы ды буйных гарадоў выехала бронетэхніка, аўтазакі, вадамёты, унутраныя войскі са спецсродкамі, калючым дротам і зброяй. Ярослав Стешык, Белсад. Незалежныя назіральнікі ў лепшым выпадку за парогам участкаў, а ў горшым у цэнтры ізаляцыі правапарушальнікаў. Афіцыйныя лічбы яўкі разыходзяцца з дадзенымі назіральнікаў у разы. Заблакаваныя сайты праваабаронцаў і незалежных інфармацыйных рэсурсаў. Пра парушэнні і перашкоды ў часе галасавання распавядзе Александр Папко. Некалькі дзесяткаў затрыманых толькі за апошнія 2 дні ў Менску. Заблакаваныя чаты назіральнікаў у менскіх раёнах, а таксама рэкордна высокая яўка на датэрміновым галасаванні, агучаная цэнтр выбаркамам амаль 42%. Вось на такім фоне мы падышлі да асноўнага дня галасавання. На участку толькі 5 спраўджаных назіральнікаў. Усіх незалежных выбарчая камісія выправадзіла на вуліцу. Так выглядае назіранне ў менскім мікрараёне «Усход». Ці адрозніваюцца лічбы, агучаныя участковай камісіяй, ад дадзеных назіральнікаў? Мы за все дни досрочного голосования насчитали порядка 500-550 людей сверху, которые приписали уже непосредственно на участках. То есть мы записывали здесь практически буквально каждого. 828 паведамленняў пра завышэнне яўкі з пачатку датэрміновага галасавання атрымалі стваральнікі платформы «Зубр». Ці вераць выбарцы ў тое, што амаль 3 мільёны суайчыннікаў прагаласавалі датэрмінова? Не зусім, тому што цяжка зараз давяраць нашей державе. В Минске меньше, а я поверю, что в Могилевской, там, Гомельской областях могли. Просто в Минске немножко как-то по-другому ориентированы. Я не верю. Почему? Ну, потому что это нереально. Это нереально. Они показывают по телевидению, они приглашают альтернативщиков. Все только власть делает, без народа. Навінавыя сайты і месенджеры працуюць з перабоямі. Складана выслаць фота або відэа, у тым ліку здымак свайго бюлетэня на платформу «Голас». 5000 паведамленняў пра парушэнні сабралі назіральнікі праз інтэрнэт-платформы. Недопуск назіральнікаў на участкі для галасавання, пазбаўленне акрэдытацыі і самыя вялікія і значныя парушэнні – гэта, канешне, завышэнне яўкі. Яўка завышаецца па ўсёй краіне, шмат на якіх участках там проста неверагодныя завышэнне, там у 7 разоў і болей. Ускладанена і праца штабу Святланы Тихановскай. За сёння і учора затрымалі 8 сябраў яе каманды. 2 з іх ужо пакараныя сотнямі. Нет, мы даже до сих пор не знаем, где они. Нам не дают никакой информации ни на Крестин, ни в ЦИПе, нигде их нет. Одну з кіраўніцаў аб'яднанага штабу Марыю Калеснікаву учора ўвечары сілавікі затрымалі, але выпусцілі. Іншая Вероніка Цапкала нечакана з'ехала з Беларусі ў Москву. 2 часа назад, как появилась в Москве, она собирается там проголосовать. И мы считаем, что каждый имеет право сам выбирать тот способ, как себя обезопасить, своих детей, свою семью, которую считает нужным, и уважаем ее.
Перед основным днем голосования были затрыманы ажно 34 незалежныя назіральнікі, з іх 20 у Менску. Таких выпадкаў на мінулых кампаніях практычна не сустракалася. Зараз гэта ўжо такая нерэдкая практыка. Вось, і это, конечно, вельмі турбуе. Каля 40 чалавек затрымалі на вуліцах. Імёны некаторых стануць вядомыя толькі ў панядзелак, калі пачнуцца суды. Сярод іх раварысты, якіх супрацоўнікі МУС затрымалі ўвечары ў пятніцу. Удар у спіну, каб паваліць на зямлю, а потым удар па назе. Так сілавікі затрымлівалі одну з удзельніцаў роварнага прабегу за свободные выборы. Перед тем, как ударить по ноге, он сказал фразу нецензурную, если переводить на более приличный язык, это было как «нечего было выделываться». Ад раніцы ў сталіцы і рэгіёнах сілавікі затрымалі каля 50 чалавек. Сярод іх 3 журналістаў расійскага тэлеканалу «Дождь». Александр Попко, Белсат. Яшчэ некалькі месяцаў таму ніхто нават не думаў, што гэтая выбарчая кампанія будзе такой ва ўсіх сэнсах гарачай. Хроніка прэзідэнцкай кампаніі, якая ўжо ўвайшла ў гісторыю ў нашым наступным матэрыяле. Зрабіць падарунак Александру Лукашэнку на дзень народзінаў. Аднак канчатковы выбар прыпаў на 9 жніўня. Напярэдадні дня перамогі старшыня ЦВК Лідія Ярмошына абвесціла дату прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. В условиях свободы и открытости. Трапіць у бюлетэні для галасавання пажадалі ажно 55 патэнцыйных кандыдатаў. Сярод іх прарасійскія актывісты, прадстаўнікі правацэнтрысцкай апазіцыі, былы старшыня Белгазпрамбанку Віктор Бабарыка, стваральнік парку высокіх тэхналогіяў Валерый Цапкала, блогер Сергей Тихановскі і каманда Мікалая Статкевіча, якая выступала за байкот выбараў. Апошнім, апрача Хамельчука Владзіміра Няпомняшчых, ЦВК масава адмовіла ў рэгістрацыі ініцыятыўных групаў. Лукашенко боится только протеста. Ён допускае у свой выбарчы балаган толькі тых, хто гатовы там свядома ці несвядома гуляць ролю клоунаў. Адмовілі ў рэгістрацыі ініцыятыўнай групы і аўтару каналу «Страна для жизни» Сергею Тихановскому, які на той момант адбываў адміністратыўны арышт. Затое абсалютнай нечаканасцю стала жаданне ісці на выбары ягонай жонкі Святланы. У выніку да наступнага этапу выбарчай кампаніі каманда Лідіі Ярмошынай дапусціла 15 ініцыятыўных групаў, якія мусілі назбіраць за свайго кандыдата 100 000 подпісаў кожная. Увольняют людей тех, кто не отдал подпись за альтернативных так называемых кандидатов. Аднак у выніку рэпрэсіі зазналі тыя, хто збіраў подпісы не за Лукашэнку, а акурат за прыхільнікаў пераменаў. Супраць былога кіраўніка Белгазпрамбанку Віктора Бабарыкі ды блогера Сергея Тихановскага, які адшоліў ініцыятыўную групу сваёй жонкі, разгарнулі крымінальны пераслед. Па ўсёй краіне людзі паўставалі ў чэргі ды ланцугі салідарнасці, а МАП хапаў не толькі самых людзей і чальцоў ініцыятыўных групаў, але і забіраў у іх падпісныя лісты. Люди раней не звярталі ўвагі на это. Многія праблемы, которые для праваабаронцаў былі звыклымі, яны не краналі грамадства. Зараз грамадства гэта ўсё пабачыла. З рэгістрацыяй кандыдатаў у прэзідэнты улады цягнулі да апошняга магчымага дня. 14 ліпеня ЦВК зарэгістравала 5 прэтэндэнтаў на найвышэйшую пасаду ў краіне. Былую дэпутатку парламенту Ганну Канапацкую, бізнесоўца Сергея Чэрачня, сустарчыню «Гавары праўду» Андрэя Дзмітраева, дзейнага кіраўніка Беларусі Александра Лукашенку и Светлану Тихановскую. Сережа, я тебя очень сильно люблю. Я это делаю только ради тебя и ради людей, которые за тобой пошли, которые в тебя поверили. И ради всех, кто к нам еще присоединится, к нашему движению. Нерегистрация двух самых ярких конкурентов Лукашенки, Виктора Бабарыки и Валерия Цапкалы, объединала ихные штабы с командой «Страны для жизни». Светлана мать, у Светланы 2 детей. И мы всем хотим показать, что Конституция в этой стране написана для женщин. Именно поэтому мы объединились, именно поэтому мы солидарны со Светланой как матери, как женщины. Падчас агітацыйных сустрэчаў з выбарнікамі Марыя Калеснікава, Вераніка Цапкала і Святлана Тихановская збіралі дзясяткі тысяч прыхільнікаў па ўсёй краіне, якім кандыдатка ў прэзідэнты абяцала ў выніку сваёй перамогі не толькі вызваліць усіх палітычна зняволеных і вярнуцца да Канстытуцыі 1994 года, але і гарантаваць выкананне аднаго з асноўных правоў – права абраць новага прэзідэнта. Гэтым разам без удзелу Александра Лукашэнкі. Олесь Яшченко, Виталь Бабин, Белсат.
Выбарчая кампанія вылучылася небывалай актыўнасцю грамадзянаў і небывалым ціскам на іншадумцаў з боку ўладаў. Пра ціск, зняволенні і крымінальны пераслед Юлія Лабанова. Чэргі, каб паставіць подпіс за кандыдата на прэзідэнцтва. Гэтак выглядалі пікеты Сергея Ціханаўскага па ўсёй Беларусі. Сустрэча ў горадні нечакана скончылася сутыкненнем з міліцыяй, якую відавочцы назвалі правакацыяй. Яшчэ за некалькі гадзінаў да таго, як адбылася сутычка, яе ў эфіры дзяржаўных тэлеканалаў дэталёва апісаў Александр Лукашенко. Інцыдэнт стаўся падставаю, каб завесці крымінальныя справы на шэраг асобаў затачэння Сергея Ціханаўскага, блогераў ды яго самога. Ужо падчас утрымання Ціханаўскага ў СІЗА яму выставілі яшчэ адно абвінавачанне паводле крымінальнага артыкулу, нібыта за нявыплату падаткаў. Пасля трэцяга ператрусу следчыя знайшлі $900 000 на лецішчы Ціханаўскіх. Датычнасць да грошай сям'я адмаўляе. Власти имели в виду, прежде всего, возможность повторения сценария 2010 года, когда, скажем так, либеральная кампания создавала завышенные ожидания в плане результатов выборов, и последующие репрессии были очень мощным контрастом и для общества, и для международного сообщества, и поэтому они решили действовать, так сказать, на упреждение. Праз заведзеную крымінальную справу з выбарчай гонкі выбыў і іншы канкурэнт Александра Лукашэнкі, былы банкір Віктор Бабарыка. Пад ягоным кіраваннем у Белгазпрамбанку працавалі злачынныя схемы, а ў замежныя афшоры выводзілі сотні мільёнаў долараў. Гэтак, нягледзячы на незавершанае следства, сцвярджалі дзяржаўныя медыі. Агулам у справе затрымалі больш за 20 чалавек. Нету доказательств. Я не вижу даже то, что они показывали на БТ. Мы уже такие дела видели в 2010 году, в 2006 году такие фильмы с какими-то доказательствами. А на самом деле, когда до суда доходило, мы ничего не находили и ничего не видели. Я думаю, все это скроется при первом же дне судебного расследования, как и все другие политические дела. Сёлетняя выбарчая кампанія не абышлася і без гісторыяў пра замежных баевікоў, якія меліся захапіць уладу. Пры канцы ліпеня дзяржаўныя тэлеканалы паказалі затрыманне пад Менскам 33 байцоў расійскай прыватнай вайсковай кампаніі «Вагнера». Александр Лукашенко назваў ситуацию гибридной войной с боку России. Эти сюжеты про боевиков служили таким громоотводом для того, чтобы власти могли себе позволить не критиковать прямо Россию за вмешательство в внутриполитическую ситуацию в Беларуси, поскольку в 2006 году Россия стояла за Козулиным, в 2010 году за объединенной демократической оппозицией, а в этом году получилось наоборот. Паводле версии следчага камітэту, у Беларуси бойцы могут быть связаны с Миколаем Статкевичем и Сергеем Тихановским. У звязку с Тихановским под арышт отправили и вядомага политтехнолога Виталя Шклярова. Ему выставили обвинавачанне у крымінальнай справе об арганізацыі падрыхтоўцы беспарадкаў. Юлія Лабанова, Белсад. Напрыканцы выдання прапануем пабачыць самыя яскравыя моманты выбарчага дня. Это одна из самых сложных избирательных кампаний. Из-под контроля никто ничего не упустит, ничего не выйдет, это я вам гарантирую. Я очень хочу, чтобы были выборы честные. Все?